Припинок. Городская больница номер 1. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Пригородный вокзал. Поважаныя пассажиры, наш троллейбус рухается по маршруте номер 110. Припинок. Пригородный вокзал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Республиканская. Милиция напоминает, если в мессенджере вам звонит сотрудник правоохранительных органов и предлагает поучаствовать в специальной операции, для чего необходимо оформить кредит или предоставить доступ к счету, немедленно положите трубку. Вам звонит мошенник. Припинок. Республиканская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Парк 1 мая. Поважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Припинок. Парк 1 мая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Театр. Припинок. Театр. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Музей выратаваных каштоўнасцей. Припинок. Музей выратаваных каштоўнасцей. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Інтурыст. Припинок. Інтурыст. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Белтелекам. Милиция напоминает, если в мессенджере вам звонит сотрудник правоохранительных органов и предлагает поучаствовать в специальной операции, для чего необходимо оформить кредит или предоставить доступ к счету, немедленно положите трубку. Вам звонит мошенник. Припинок. Белтелекам. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Проспект Машерова. Поважаныя пассажыры, у сувязі з прыняццем закона Рэспублікі Беларусь аб адзінай дзяржаўнай сістэме рэгістрацыі і ўліку правапарушэнняў, і каб не трапіць у дзяржаўны банк дадзеных аб правапарушэннях, адміністрацыя камунальнага унітарнага прадпрыемства «Брэсцкі грамадскі транспарт» папярэджвае вас пра неабходнасць безумоўнай аплаты за праезд. Припинок. Проспект Машерова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Мопра. Припинок. Мопра. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Зеленая. Поважаныя пассажиры, уступайте место для сядзення инвалидам, пожилым людям, жанчынам и пассажирам с детьми. Дапамажыце им при выходе с троллейбуса. Будьте узаемно ветливыми. Припинок. Зеленая. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок. Центр молодежной творчести. Припинок. Центр молодежной творчести. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок. Завод. Милиция напоминает, если в мессенджере вам звонит сотрудник правоохранительных органов и предлагает поучаствовать в специальной операции, для чего необходимо оформить кредит или предоставить доступ к счету, немедленно положите трубку. Вам звонит мошенник. Припинок. Завод.
Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Богданчука. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара, да поўнага спынення тралейбуса. Прыпынак Богданчука. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Тэхнічны універсітэт. Паважаныя пасажыры, калі вы зайшлі ў тралейбус, калі ласка, прад'явіце праязныя дакументы. Не забывайце своечасова аплачваць праезд. Нагадваем, сумленне пасажыра – лепшы кантралёр. Разовые праязныя документы можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак Тэхнічны універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Паважаныя пасажыры, уступайце месца для сядзення інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і пасажырам з дзецьмі. Дапамажыце ім пры выхадзе з тралейбуса. Будьце узаемна ветлівымі. Прыпынак Парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Усходні мікрараён. Паважаныя пасажыры, калі вы знайшлі ці ўбачылі ў салоне тралейбуса пакінутыя без нагляду рэчы, паведаміце пра гэта вадзіцелю. Прыпынак Усходні мікрараён. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Стафеева. Прыпынак Стафеева. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Ландшафтная. Прыпынак Ландшафтная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Завулак Есенина. Прыпынак Завулак Есенина. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Есенина. Прыпынак Есенина. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Медицинская. Прыпынак Медицинская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Абласная бальніца. Паважаныя пасажыры, падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Абласная бальніца. Канцавы прыпынак.